Добрый вечар, паважаныя сябры. Сёння у нас у гасцях Павал Усаў, добра усім нам вядомы палітолаг, палітычны аналітык. Павал, вы зараз перавярніце, калі ласка, на 90 градусаў. Так, что ли? Не, вы зараз, я у вертыкалі, а вы ў вот так, да, а вы ў гарызанталі. Так, все, у нас уже ёсць слухачы. Пачынаем. Добрый вечар, усім добрый вечар, усім прывітанне. Павал, дзякуй, што вы завіталі да нас у госці зноў. Вельмі вас я чакаў, таму што не дадаў парашку пытанняў. Некаторыя гледачы не задалі парашку пытанняў. Ну, давайте тады пачнем з таго, з вашага удзелу у новым праекце Дэмсілаў Рэспубліка. Вось. Там мы бачылі гэты, шмат хто глядзеў, даволі там шмат праглядаў. Апроч вас там было некалькі былых па факту чыноўнікаў рэжыму Лукашэнку, некалькі публічных асобаў, якіх беларусы і так пастаянна бачаць у незалежных медыа. То бок, ну, гэта і у вас у тым ліку, но кагосьці часцей, кагосьці не часцей. І такое вось пытанне даволі простае. Гэта сапраўды новы палітычны фармат або проста чарговая пляцоўка для тых жа самых людзей? Ну, паглядзім, я ж не ведаю. Задумка, я размаўляў з Алексеем Дзекавіцкім. Гэта ягоная ідэя стварыць такую пляцоўку для шырокай дыскусіі, без цэнзуры і без абмежаванняў, бо, на жаль, як вы узгадалі, ёсць пэўныя прыкметы таго, што у СМІ, якія сябе залічваюць да дэмакратычных, агульнай супольнасці медыяльнай, ёсць пэўныя прэферэнцыі і абмежаванні ў дачыненні да тых, хто мае іншыя погляды на сітуацыю у межах дэмакратычнай супольнасці, то даволі крытычна глядзіць на дзеянні шэрагу апазіцыйных структур, іх проста не запрашаюць, нават не ўзгадваюць у навасных нейкіх рэпартажах, не бяруць інтэрв'ю. То бок відавочная культура, як гэта папулярна на захадзе зараз, культура cancel, то бок культура выключэння, культура выцірання з публічнай прасторы тых, хто не адпавядае поглядам мейнстріму палітычнага. Мейнстрім палітычны — гэта Ціхановская, яе атачэнне, і ўсе тыя, хто маюць іншае меркаванне, іншыя падыходы што і да дзейнасці апазіцыі, да агульнай сітуацыі, тыя проста як бы не існуюць для медыяпрасторы і для медыасупольнасці. Гэта робіцца менавіта дзеля таго, каб людзей з альтэрнатыўнымі пазіцыямі і даволі шмат у чым, хаця б у аспекце ідэй і выказванняў, могуць быць папулярнымі і небяспечнымі для гэтых структур, іх проста выцерці не толькі з прасторы медыяльнай, але таксама і з прасторы палітычнай. Іншая накірунак такіх медыяльнай палітыкі у атачэнні да Ціхановскай — гэта дыскрэдытацыя тых асоб, мэтанакіраваная, абсалютна беспрынцыповая, маніпуляцыя і дыскрэдытацыя. Гэта я на сваім уласным досведзе ўжо адчуў па дзейнасці нашай Нівы. Ну і, канешне, ніякай шырокай дыскусіі ў гэтых медыях не можа быць. І па сутнасці яны і не з'яўляюцца тады дэмакратычнымі, бо ўсё ж такі дэмакратыя мае пад сабой прынцып выслухаць усе пазіцыі, нават калі яны камусьці не падабаюцца. Прынамсі, гаворка вядзецца пра дэмакратычную супольнасць.
Алексей Дзекавіцкі вырашыў з калегамі запусціць такой праект, дзе будуць гучаць розныя галасы настолькі, насколькі гэта магчыма. І вось гэты праект называецца Рэспубліка, супольная справа, агульная справа з лацінскай мовы. Я лічу гэты праект даволі цікавы, ці ён зможа адпавядаць сваім пастаўленым мэтам і задачам у перспектыве. Ну, паглядзім. Я спадзяюся, што ўсё ж такі пэўны давер на сённяшні момант, хаця б вось з першай праграмы, да гэтага праекту можа быць. Ува што ён пераўтворыцца, ну, паглядзім. Я спадзяюся, што не стане тым, чым стала, на жаль, наша дэмакратычная супольнасць. І змаганне за свабоду меркаванняў, змаганне за магчымасці выказвання гэтых меркаванняў на розных пляцоўках з'яўляецца асноўнай задачай агульна тых людзей, якія стаяць на пазіцыях перамены, на пазіцыях дэмакратычных перамен у Беларусі. Калі няма гэтага галоўнага прынцыпу, адстойванне пазіцыі і прадстаўленне пазіцыі усіх палітычных структур, я маю на ўвазе ў дэмакратычнай супольнасці, усіх інтэлектуальных асяродкаў, цэнтраў. Без гэтага дэмакратыю ў Беларусі пабудаваць будзе немагчыма. Проста невядома, на чым яе будаваць. Калі ўжо зараз выкарыстоўваюцца тыя ж самыя прынцыпы, якія выкарыстоўваюцца ў прапагандысцкіх медыях, якія абслугоўваюць Лукашенка. Нават у прапагандысцкіх медыях апазіцыю згадваюць значна больш агулам, чым, напрыклад, апазіцыйныя медыа ўзгадваюць мяне ці Зянона Станіславовича. Так што з часам узнікае пытанне, за якую дэмакратыю мы тут змагаемся. Ну вось ёсць такі даволі трапны камент у меня ў тэлеграме быў. Я возьму ўрывачак. Усаў кажа: беларуская апазіцыя ніколі не кіравала краінай. Улада засталася ў наменклатуры ў 91 годзе. Насупраць яго сядзяць тыя ж самыя чыноўнікі, якія зрабілі ў 91 і чакаюць, каб перахапіць ініцыятыву ў наступны раз. Яны кантралююць усё: грошы, медыа, фонды. Ну і тут как бы ідзе іх прадстаўленне такое не вельмі паважлівае, но у прынцыпе, ну так, тое самае, што і ведаеце, спадар Павел, я калі вось глядзеў, мне выступы значит, былых чыноўнікаў, спадара Латушка і спадара Брухана, яны вось, ну рэальна сидзелі і справаздачыліся. Казалі, што гэта мы зрабілі, каб Лукашенко ў суд, што мы там візы зрабілі 129 штук. Вось. І пры гэтым, на што я звярнуў увагу, і то, што меня гэтая тэма так хвалюе, Координацыйная рада, Павел Павлович заклікаў усіх галасаваць, прымаць удзел у выбарах. Вось. І у меня вось как бы гэта выклікае вялікія пытанні, і я хочу вас попросіць як палітолага для мяне і для народа растлумачыць такія пытанні. Галасаванне, значыць, схема галасавання ў Координацыйную раду па спісам і па гендерным квотам. Не за канкрэтных асобаў, як, звычайна, наша палітычная культура беларуская, я там можа не такі моцны дака ў гэтым, вось, але па фракцыям дакладна ніхто ніколі не галасаваў. Вось вы як палітолог можаце патлумачыць, навошта гэта прыдумалі, навошта нам навязваюць гэта галасаванне за фракцыі і гендер? Якая мэта у аўтараў гэтай схемы, схемы галасавання, і каму яна выгадная? Гэта даволі шматслойнае пытанне. Вы пачалі з 91-го года і скіравалі гэта на сітуацыю вакол Координацыйнай рады. Па-першае, трэба разумець, што ідэальных людзей няма. І калі мы зараз не выбудуем
культуры палітычнай і палітычнай адказнасці, то, канешне ж, дэмакратыю пабудаваць у Беларусі будзе даволі цяжка. Бо калі людзей лёгка перакупіць, калі на іх лёгка ўплываць, перацягнуць на нейкі іншы бок, калі няма прынцыпаў адказнасці, то нават калі Лукашенко сыдзе, не факт, што у Беларусі наступіць дэмакратычны час і пераможа дэмакратычная супольнасць. Бо таксама не трэба забывацца, што з таго боку ёсць даволі вялікія рэсурсы, грашовыя рэсурсы, наменклатура, алігархія, сілавікі, якія маюць больш магчымасцяў і рэсурсаў, чым апазіцыйная супольнасць, якая сваіх рэсурсаў не мае. Яна функцыянуе на сённяшні дзень выключна коштам падтрымкі грантавай з боку захаду. І захад навязвае пэўныя формулы паводзінаў, у тым ліку ў межах так называемай каардынацыйнай рады і так званага квазівыбарчага працэсу. Перад тым, як адказваць на другую частку пытання, чаму пабудаваны працэс менавіта так, а не інакш, трэба перш за ўсё задаць пытанне, ці гэты працэс і каардынацыйная рада фінансуецца як структура, з якіх крыніц, у якіх маштабах і каму яна ў такім аспекце здае справаздачы. Бо калі фінансаванне адбываецца з боку пэўных фондаў, арганізацыяў еўрапейскіх, то тады яны верыфікуюць і навязваюць формулу адпаведную выбараў, у тым ліку і так званыя гендерныя квоты. Так, там 40%, калі ва ўмовах ввогуле мы знаходзімся, калі няма даверу да каардынацыйнай рады і да іншых структур, яшчэ гэтыя так званыя арганізатары змагаюцца за тое, каб мэтанакіравана ўцягвалі людзей, якія могуць не хацець займацца палітыкай, проста каб яны пабылі як у якасці статыстаў. Гэта ж маніпуляцыя. Это ж просто падтасоўка. Гэта тое ж самае, што робіць і рабіў ЦВК. Просто вось абавязкова, неважна, прафесійныя гэта людзі, неважна, наколькі яны гатовыя адказна займацца палітыкай. Галоўнае, каб яны былі. Вось, каб гэтыя 40% выцягнуць з вуліцы, кудысьці просто зацягнуць, пабудзь, вось, каб мы нейкая частка патрапіла у парламент, бо такое патрабаванне. Патрабаванне каго? Вось я не думаю, што ў беларусаў ёсць агульна нават там з боку такі запит. Так, запыт, каб абавязкова 40%, там няма ж абмежаванняў. Няма ж абмежаванняў для жанчын ні па колькасці, каб яны ўваходзілі. Калі ёсць жаданне, то калі ласка, але калі людзі не хочуць гэтым займацца, калі іх няма, просто іх няма ў прыродзе гэтых людзей, 40% гэтых так званых фракцыяў, бо па сутнасці гэтыя фракцыі гэта дубляж тых же самых людзей, гэта копіі. Яны па сутнасці сваёй нічым не адрозніваюцца. Па ідэалогіі сваёй нічым не адрозніваюцца адна ад адной, па поглядах, па канцэпцыях, па стратэгіях яны пішуць свае праграмы пад капірку. Я вось чытаў гэтыя праграмы з мінулага году, яны на две, разумееце, з пазамінулага, калі выбары былі, яны на 2 старонкі напішуць праграму, у якой нічога няма пасутнаснага, вось што, чым яны збіраюцца займацца, ці яны выканалі гэтыя праграмы. І гэта людзі, якія кажуць, што мы нібы ўдзельнічаем у працэсе протапарламенцкіх выбараў. Так гэтыя праграмы па сваёй сутнасці, па сваёй якаснасці павінны быць вельмі грунтоўныя. А гэта адпіскі, вось гэтыя шпаргалкі, проста каб вось быць зарэгістраванымі, прынятымі, але бачанне свайго ў межах дзейнасці гэтай праграмы, гэтай структуры няма. Ну і тым больш, што трэба заганяць людзей, каб гэтая вось квота была выканана. І на маю думку, гэта перш за ўсё патрабаванне так званых спонсараў. Але яшчэ раз падкрэслю, калі гэтая структура спонсараваная, калі спонсары навязваюць гэтай структуры адпаведную палітыку ўнутраную,
і выстаўляюць патрабаванні, гэта не беларуская арганізацыя. Яна не прадстаўляе інтарэсаў беларусаў. Гэта арганізацыя, якая з'яўляецца проста кішэннай арганізацыяй нейкіх адпаведных грантавых структур на захадзе. І гэта заўсёды кепска для беларусаў скончвалася. Ну, то бок так. Што тычыцца як прабачце. Што тычыцца самога там працэса, як бы выбарчага, так званай, ёсць две сістэмы, тры сістэмы: мажарытарная, прапарцыянальная і змешаная. Ну, Беларусь з 90 па новай канстытуцыі з 93-го году яна функцыянуе ў фармаце мажарытарнай сістэмы, бо партыйная сістэма ў нас не была развітая, асноўнай партыяй у нас была камуністычная партыя Беларусь. І, канешне, у гэтым ёсць свае плюсы ў мажарытарнай сістэме і свае мінусы, у тым сэнсе, што проста персанальнымі там дэпутатамі ці кандыдатамі можна, канешне, лёгка маніпуляваць, як і фактычна і партыйнымі спіскамі і партыямі. Прапарцыянальная сістэма, яна звязаная перш за ўсё з магчымасцю шырокага палітычнага ўдзела людзей у палітычным жыцці, у партыйным жыцці і гэтак далей. Гэта такая западная структура яшчэ з часоў ангельскага парламенту, там Торы, Вігі, потым гэта ўсё пашырылася і перайшло ўжо ў Злучаныя Штаты Амерыкі, там федэралісты, рэспубліканцы, дэмакраты і гэтак далей. У нашай сітуацыі, канешне ж, в якой мы знаходзімся, я маю на ўвазе беларусы за мяжой, лепшым варыянтам, канешне, быў бы варыянт персанальнага ўдзелу і персанальнай адказнасці. Пытанне ў тым, як гэта зрэалізаваць, з пункту гледжання таго, што і так гэта ўсё арганізуецца онлайн, ніякай праблемы ў тым, каб стварыць нейкі агульны спіс людзей, якія б хацелі паўдзельнічаць, і зрабіць гэта ў некалькі тураў, так, каб людзі галасавалі за асобу, якую яны канкрэтна ведаюць, якую яны гатовы падтрымліваць, і не абавязкова, каб у каардынацыйнай радзе ў такой сітуацыі было там 100 чалавек, можна яе зменшыць, калі не будзе дадатковых, калі не набярэцца там неабходная колькасць галасоў, там 120, я маю на ўвазе колькасць выбраных дэпутатаў, там 120, там 130, гэта ўжо дробязі. У любым выпадку гэта можна было б прадумаць ці як мінімум зрабіць змешаную там сістэму. Калі ёсць там частка можа быць прадстаўлены нейкімі арганізацыямі, можна галасаваць за арганізацыямі, а частку можна галасаваць за персаналіямі. Але калі вось гэта бярэцца тэхніка абсалютна скап'яваная з нармальнай парламентарнай сістэмай, дзе большасць выбірае ўрад і кантралюе ўрад і становіцца ўрадам у парламенце, гэта абсалютна не адпавядае тым умовам, у якім мы знаходзімся. Тым больш, што гэтая большасць урад не фарміруе. Па ідэі, так, калі мы тут жывем у так квазіпарламенцкай рэспублікі, у нас жа няма адпаведна маніфеста, малой канстытуцыі, якая акрэслівае, як выглядае нават эта апазіцыйная структура ўлады і ўзаемадзеяння. У нас усім кіруе Ціханаўская, яна прызначае ўрад, яна там сама сябе прызначае прэзідэнтам-электам, выкрэсліваючы ўсе аспекты, звязаныя з легітымнасцю, так, базуючыся на тым, што адбылося ў 2020 годзе, а 2020 год ужо вельмі далёка. Па ідэі, якраз такі большасць у каардынацыйнай радзе павінна была б вызначаць структуру ўраду, а яна не вызначае ніяк. Яна ні на што не ўплывае. Каардынацыйная рада у межах судзенняў, суадносінаў у апазіцыйных структурах. І, канешне ж, дзеля таго, каб кантраляваць, хаця б заткнуць рот каардынацыйнай радзе, то офіс і кабінет туды запускае саміх сябе. Яны будуць рабіць усё, каб
манапалізаваць гэтую структуру, каб яна не была не была галоснай, каб яна не мела свайго голасу і не мела свайго ўплыву. Маніпуляцыі шмат хто сышоў у знак пратэсту з гэтай вось апошняй рады, там і блок воля. Я не ведаю, ці вы былі ж каардынацыйнай радзе, Я і так? зараз ёсць, я пазафракцыйны кандыдат. Ну, вы ведаеце, Дэлегат. Ну, так, як там гэты працэс адбываецца, якія там інтрыгі, як затыкаюць рот. І ну, шмат хто з удзельнікаў расчараваўся, сышоў. І я заўсёды казаў, калі мы самі не ўдзельнічаем у працэсе фарміравання правілы, гэтыя правілы мяняюцца, як хто захоча, то любы удзел у гэтым працэсе гэта толькі падпяванне той групе, якая манапалізуе дадзены працэс, дадзеную структуру. Яны будуць казаць, вось паглядзіце, як Лукашенко, калі апазіцыю запускае на выбары, ён кажа, паглядзіце, якая ў нас дэмакратыя. У нас апазіцыя бярэ ўдзел у выбарчым працэсе, выбіраецца, нават была выбрана ў парламент і гэтак далей. Тое ж самае, на жаль, адбылося і ў аспекце каардынацыйнай рады, хаця сама па сабе ідэя яна была вельмі добрая ад пачатку, але там 2020, 2021, 2022 год яна была цалкам пад кантролем прадстаўнікоў штаба Бабарыкі і таксама Вольгі Кавальковай. І вось гэтая група, яна цалкам прывяла статусную в некаторай ступені каардынацыйную раду, да? Что-то вы подвисли. Задача была пастаўлена, каб гэтую раду каардынацыйную зліць, каб яе дыскрэдытаваць. На сённяшні момант яна, каардынацыйная рада, пераўтварылася ў пасмешышча. Настолькі людзі, яна выкарыстоўваецца, вось я калі гляджу на шэраг і заяваў, і на дзеянняў, яна выкарыстоўваецца для стамлення людзей. Ну так, гэта мэтанакіраваны механізм узмацнення расчаравання людзей, узмацнення шуму так званага, такога чорнага шуму, які павінен дыскрэдытаваць агульна апазіцыйны рух у вачах беларусаў і адштурхнуць беларусаў ад актыўнага ўдзелу нават у тых палітычных працэсах, якія ідуць за мяжой, бо людзі стаміліся, яны ўжо пляюцца ад гэта, ад самого слова выбары, ад гэтых кандыдатаў. І атрымоўваецца, што тыя, хто ў каардынацыйнай радзе, хто ў кабінеце, яны разумеюць, што людзі ўжо стаміліся ад іх. Для них беларусы не з'яўляюцца прыярытэтам, для іх прыярытэтам з'яўляецца захаванне падтрымкі з захаду. Фактычна на сённяшні дзень інтарэсы беларусаў гэта другасныя, калі не трэцяе і не чацвёртае. Ну вось глядзіце, пан Павел, Уладзімір Мацкевіч, вы, я думаю, што чулі неаднойчы, пасля вызвалення свайго кажа, што беларусам трэба удзельнічаць у палітычных структурах, бо без гэтага, маўляў, не ўзнікае палітычная суб'ектнасць. І ён перакананы і неаднойчы гэта сцвярджае, што каардынацыйная рада зараз можа стаць інстытутам, які будзе ўплываць, як мы ўжо ўзгадвалі, на рашэнне Ціхановскай, на тое, на сёе, на рашэнне нашых дэм-лідараў. Толькі нужна пайсці прагаласаваць, каб нас было шмат, каб мы самі на гэта ўплывалі. Но мы же дакладна усе ведаем, што на 6-м годзе каардынацыйная рада, вы ўжо вельмі добра разлажылі, не мае ніякай рэальнай улады, што туды ўваходзіць шмат незразумелых людзей, якія займаюцца па вялікаму рахунку турыстычным турызмам, як, напрыклад, гэтая маладзёвая фракцыя, нідзе не працуе, толькі лупяць у Facebook фоткі, займаюцца вырашэннем асабістых пытанняў, прасоўваннем сябе ў палітычнай прасторы. І вось такое пытанне, вельмі кароткае. Пры спрыяльных умовах, калі, напрыклад, прагаласуе 100 мільёнаў беларусаў,
за новы состав КР4, ці можа каардынацыйная рада перарадзіцца ў адэкватны палітычны інструмент или як там у Гарсія Лоркі все напрасно, все поздно? Послухайте, конечно же, не проголосуя такой колькасці людзей, другое, у рэальнасці там няма структур, якія прадстаўляюць інтарэсы ну, вялікіх супольнасцяў беларускіх. Бо калі мы знову сыходзім з вось так званай сістэмы квазіпартыйнай, то кожная арганізацыя, кожная структура, квазіпартыя, яна павінна мець ці блок, яна павінна мець сваіх сябраў, свае прадстаўнічыя інстытуты, скажем, калі мы кажам пра Польшчу ці пра Еўропу, там свае суполкі павінна мець. Разумееце, суполкі, на чым базуецца партыя? Яна базуецца на тым, што ёсць сетка структур, якія прадстаўляюць лакальныя супольнасці. Там у партыі, скажем, беларусы Польшчы, да, вось узнікл такі блок беларусы Польшчы, і вось гэты блок мае свае структуры, сваіх прадстаўнікоў у розных гарадах, там Беласток, Вроцлаў, Гданьск, і такім чынам яна адказная перад гэтымі людзьмі, якія фарміруюць, высоўваюць, падтрымліваюць тую ці іншую арганізацыю. І тады гэтыя людзі могуць сказаць, у нас ёсць праблемы ва Вроцлаве знайсці там працу ці там легалізавацца, вы, як нашыя прадстаўнікі, павінны туды паехаць і паразмаўляць з мясцовымі ўладамі, каб мы разумелі, што вы з сябе прадстаўляеце. Вы маеце сетак такіх арганізацый няма. Усё ж, з чым маем дачыненне, гэта штучныя структуры, якія панабіралі ў гэтую структуру сваіх знаёмых, якія не маюць прадстаўніцтва ніякага, якія не гавораць галасамі беларусаў, якія жывуць у розных суполак, за якую галасуюць ананімна. Невядома хто і невядома перад кім адказваць. Але яны ссылаюцца, што выражаюць пазіцыі ўсіх беларусаў. Гэта хлусня і маніпуляцыя. Гэта хлусня і маніпуляцыя. Гэта першае. Другое, калі вы панасавалі сваіх знаёмых, то яны будуць адказваць толькі перад умоўна вось кіраўніком гэтых фракцый. І людзі галасуюць за тыя структуры, якія, ну, скажем, зачыненыя самі ў сабе, якія самі па сабе, як структуры, ні на што не ўплываюць. Вось проста іх стварылі, напісалі, нас 20 чалавек, там адсоткі, там 40% гендеру, галасуйце за нас. За вас за каго? Каго вы прадстаўляеце? Ну, калі мы кажам пра рэальны парламент, пра рэальную там партыйную сістэму, пра у вольнай, ну, скажем, вольная Беларусі ёсць суполкі там у Беластоку, у Варшаве, у розных раёнах ёсць. Скажем, мы маглі б як арганізацыя, як рух палітычны, так, удзельнічаць у такой структуры ў арганізацыі, бо маем прадстаўніцтва нават. Ёсць і ў Канадзе, ёсць і Великабрытаніі, но разумеючы, во што пераўтварылася вось гэтая, скажем так, структура, просто ўваходзіць туды ці удзельнічаць у гэтым працэсе, гэта, ну, падманваць людзей, агітуючы іх за тое, каб яны галасавалі невядома для якой мэты просто. Бо па сутнасці функцыянальнасць каардынацыйнай рады на сённяшні дзень яна, ну, мінімальная. І тое, што вось мы назіралі за гэтыя апошнія 2 гады, гэта якраз такі паказвае. Таму што збольшага тыя людзі, якія удзельнічаюць у дадзеным працэсе менавіта ў такіх структурах, яны не адказваюць ні перад кім. І што можна было б зрабіць? Так, каб стварыць вось такую структуру, хаця б блізка прыгадваючы парламент, трэба актыў людзей, менавіта якія б стваралі свае розныя суполкі у сваім, не ў сваім атачэнню, а ў рэгіёнах, там, па краінах і фарміраваліся як квазіпартыі, квазіарганізацыі. Але гэта небяспечна.
Бо рызыкі удзелу у так званых і выбарах, і дзейнасці гэтых структур значна большая, чым, скажем, вынікі гэтай дзейнасці, бо адразу людзі падпадаюць пад рэпрэсіі, адразу іх выяўляюць, адразу іх узбуджаюць крымінальныя справы, канфіскуюць маёмасць. Ну, навошта? Дзеля чаго рызыкаваць, калі б вынік па сутнасці будзе такі, які мы маем зараз. І таму неабходна, яшчэ раз падкрэслю, у такіх умовах, калі вельмі цяжка ствараць гэтыя арганізацыі, адказныя арганізацыі, прадстаўнічыя арганізацыі, і калі цяжка прыцягваць у гэтай арганізацыі новых людзей, бо яны становяцца адразу экстрэмістамі, неабходна, каб дадзены працэс быў хутчэй звязаны з індывідуальным удзелам людзей, якія абазнаны, якія нясуць адказнасць за сябе, перш за ўсё, якія ведаюць, на што ідуць, з якіх можна спытаць. Ну так. Што там зрабіў той жа Вусаў, калі б ён патрапіў, што там зрабіў той жа Петрухін, калі б ён патрапіў, што там зрабіў як чалавек, як дзеяч, той жа Егораў ці Светлана Мацкевіч і гэтак далей. Гэта самы просты, самы найлепшы спосаб такога палітычнага ўдзелу і палітычнай адказнасці. Вось я лічу, што я, дарэчы, такі варыянт прапанаваў, я яшчэ прапанаваў варыянт дэлегавання, каб людзей дэлегавалі, зрабіць не каардынацыйную раду, а прадстаўнічы кангрэс, сабраць вялікі кангрэс там з удзелам 1000 чалавек на пачатку, можа менш, конечно, гэта глобальныя задумкі, і каб гэты кангрэс ужо з дэлегатамі іх дэлегуюць суполкі беларусаў з розных краін, з розных кантынентаў. Яны прыязджаюць там у Варшаву ці дзе, найлепш, конечно, Варшава, і на гэтым кангрэсе ўжо адпаведна дэлегуюць свае паўнамоцтвы прадстаўнічаму органу, якім можа быць каардынацыйная рада. Па-першае, гэта, канешне, дае магчымасць шырокага ўдзелу беларусаў свету, актыўнасці. Гэта ў некаторай ступені інтэгруе беларусаў, гэта паказвае тое, што беларусам нешта сапраўды патрэбны гэты орган. Калі немагчыма сабраць такі вялікі кангрэс, дзе і будуць прадстаўлены асноўныя палітычныя структуры, асноўныя палітычныя сэнсы, асноўныя палітычныя ідэі, то гэта азначае, што беларусам такія рэчы не патрэбны. Яны ўжо ад гэтага стаміліся, не трэба іх кудысьці цягнуць і на што-то прызываць, трэба проста тады выпрацоўваць іншыя стратэгіі дзеяння. Зараз, мусіць, будзе такое рытарычнае пытанне пасля ўсяго, што вы сказалі. Ці варта прымаць удзел у галасаванні ў выбарах КР4? Я думаю, што вы ўжо адказалі. Я лічу, што ў дадзенай сітуацыі не варта. Да, ёсць у цябе пашпарт новай Беларусі, сябрыся, няма, не варта, кажа палітолог Павел Усов. Сябры, дзякую вам за актыўнасць. Накідайце, калі ласка, яшчэ лайкаў, падабаечак, а мы працягваем. Пытанні напрыканцы. Значит, спадар Павел, у 2020 годзе на улицы выйшлі сотні тысяч людзей. Пытанне, якое мяне хвалюе, апошні раз я не толькі вам яго задаю, но вы ўсё ж такі палітолог, таму ад вас будзе вельмі цікава паслухаць адказ на гэтае пытанне. Вось, выйшлі сотні тысяч людзей, і ў гэты момант патрэбна была палітычная воля невялікай групы, а можа быць, аднаго чалавека, каб усё змяніць тады у жніўні 2020 года. І як казаў уже таксама той же Мацкевіч, улада валялась под ногами. Я не ведаю, наколькі гэта адпавядае рэчаіснасці, я сидзел у турме, но пытанне такое, як так сталася, што у нас 30 гадоў была сістэмная апозіцыя, а ў той момант, калі яна спатрэбілася, калі з'явілася акно магчымасцей, то аказалася, што нашыя палітыкі хто ў турме, а хто за мяжой. Дзе быў наш Пашынян у 2020 годзе? У Беларусі былі свае лідары, якія кіравалі працэсам. Гэта Калеснікава, гэта каардынацыйная рада,
Другое пытанне, як гэта адбывалася. Была група так званых ключавых кіраўнікоў у Літве, якія кіравалі працэсамі і пратэстамі. І пытанне, як яны гэта зрабілі і куды яны накіравалі все гэтыя пратэсты. То бок пратэсты не былі хаатычнымі, спантаннымі, яны былі антыстратэгічна скіраваныя. Па-першае, асноўная ідэя была такая: мы не хацім як на Украіне. Мы не хацім радыкалізацыі. Любыя ў гэтых умовах заклікі да больш радыкальных дзеянняў сутыкаліся з непрыняццём унутры пратэстуючай масы. Бо, яшчэ раз падкрэслю, асноўная ідэя была: мы не хацім як на Украіне. Я памятаю, калі у 2020 годзе у мяне адбылася дыскусія з Красулінай, якая была адным з тых стратэгаў пратэстамі адносна ультыматума народнага. Калі ў яе запыталіся, што будзе па факце. У 2020 годзе, прыгадаю, у кастрычніку Ціхановская абвесціла народны ультыматум, паставіла ультыматум перад Лукашенко, што калі ён не спыніць рэпрэсіі, не абвесціць новыя выбары, не яна, а тыя людзі, якія ёй кіравалі, то мы абвяшчаем нацыянальную забастоўку, ультыматум, і ўсе там выходзяць адпаведна на вуліцы. Гэта было абсалютна непрадуманае, абсалютна правакатыўнае дзеянне. І вось падчас гэтай дыскусіі журналіст пытаецца: ну а што трэба рабіць? Вось людзі выходзяць. Я наўпрост сказаў, што у такіх умовах, калі выходзяць людзі, і што трэба было рабіць раней? Трэба занімаць адміністрацыйныя будынкі, трэба паралізаваць цэнтр і гарадскі, гэта рабіць ва ўсіх гарадах. Трэба захопліваць адміністрацыю на прадпрыемствах, і, канешне ж, спыніць камунікацыю: метро, аўтобусы, тралейбусы. А што Красуліна, якая там была ва ўсіх, адна з актыўных дзеячак, сказала: нічога мы не будзем захопліваць, бо гэта правакацыя. Калі вы не будзеце нічога захопліваць, гэта скончыцца тым, чым гэта скончылася вось зараз. Таму, яшчэ раз кажу, філасофія пратэстаў не была рэвалюцыйнай. У такіх умовах нічога змяніць немагчыма, бо людзі чакаюць, што ўлада адмовіцца, Лукашенко адмовіцца ад улады, уцячэ, і вось гэтая ўлада спадзе нам на рукі. Не валялася яна на маставой, не валялася яна на вуліцах, яна трымалася рукамі Лукашенка, і ён за яе трымаўся сінімі пальцамі. І гэтымі хаджэннямі, заклікамі, сярдэчкамі гэтую ўладу адарваць было немагчыма. Гэта ілюзія, тое, што кажа Мацкевіч, і, на жаль, маніпуляцыя. Улада баранілася вельмі жорстка, і супраць вось гэтай жорсткасці трэба было прымаць стратэгію блакады, рэальнай блакады. Блакада заключаецца ў тым, што блакуецца цэнтр, а з прычыны таго, што пратэсты закранулі усе гарады, гэта можна было зрабіць у кожным горадзе, блакаваць, нават не захопліваць, а блакаваць адміністрацыйныя цэнтры і не сыходзіць, не ісці дадому і потым не ісці на працу, а заставацца, пакуль улада, як кажуць, пакуль не створыцца дваўладдзе, ці ўвогуле ўлада не зможа кантраляваць сітуацыю. Такая магчымасць была. Але яшчэ раз падкрэслю, філасофія пратэстаў не была філасофіяй рэвалюцыйнай. І любыя заклікі ўспрымаліся да больш жорсткіх дзеянняў, успрымаліся як правакацыя. І людзі нават не дазвалялі там біць ментоў. Я бачыў такія сцэны, калі там былі абсалютна абсурдная сітуацыя, нават калі было магчымасць вызваліць усіх з Акрэсціна, там з'явіліся неадкуль гэтыя валантэры, якія казалі: не крычыце «Жыве Беларусь», бо і ввогуле ідзіце дадому, бо тым, хто знаходзіцца ў вязніцах, будзе кепска. А людзей было столькі каля Акрэсціна, што можна было знесці
знесці гэтую квазі-бастылію на раз, два, тры. І людзі былі да гэтага гатовы. Але з прычыны таго, што першае, вось гэта не было філасофіі рэвалюцыі, калі няма філасофіі рэвалюцыі, то няма стратэгіі, бо ніхто не рыхтуе ніякай стратэгіі, калі агульная парадыгма не рэвалюцыйная. Бо калі ёсць рэвалюцыйная парадыгма, то ты тады рыхтуеш канкрэтную стратэгію, фарміруецца фарміруюцца аддзелы самаабароны з моцных мужчын, а там ужо на бок пратэстоўцаў ужо былі там і былыя дэсантнікі, і былыя міліцыянты, то бок людзі, прафесіянальныя сілавікі. З іх можна было б стварыць вось гэтыя атрады самаабароны, чаго не рабілася. Потым блакада асноўных магістралей. Проста нават перагарадзіць вуліцы аўтобусамі, тралейбусамі, спыніць метро. Настолькі моцны гэта было магчыма зрабіць, бо імпульс быў настолькі моцны, унутраная салідарнасць была настолькі моцная, што гэта ключавыя стратэгемы любой рэвалюцыі. Але калі няма філасофіі рэвалюцыі, няма і стратэгіі рэвалюцыі. Стратэгія палягала на тым, каб пахадзіць, і Лукашенко паглядзіць, колькі нас шмат, і вырашыць, я лепей сыйду, я не буду больш Пан Павел, такая наивность. Я все ж таки маю пад увагай не Красуліну, которая, кто такая Красуліна? Я маю пад увагай лідараў, якія у гэты момант апынуліся ў турме. Я просто шмат чаго чуў, што ось людзі, которые там актывісты, яны казалі, вось мы это рыхтавалі столькі гадоў, і вось яно выбухнула. Тады пытанне, калі яно выбухнула, вы рыхтавалі, вы ведалі, што гэта будзе, то чаму вы былі ў турме? Реально, так, реально ніхто гэта байкі. Я памятаю 2006 год, я памятаю 2010 год. Ні на водную рэвалюцыю, ні на водную вулічную акцыю ніколі не было стратэгіі. Яны вулічныя акцыі потым вельмі хутка перахопліваліся ўладамі, бо яны рыхтуюцца, яны маюць пэўныя стратэгіі, як разбіць калоны, як здэзарыентаваць людзей, як скіраваць іх у іншы бок. Вось там яны рыхтуюцца да кожнай рэвалюцыі, і досвед гэтых розных рэвалюцый таксама на сябе практыкуюць. У апазіцыйных структурах ніколі такога не было. Нават я памятаю 10-й год, адзін з кандыдатаў сказаў, што у нас не было стратэгіі, яго запыталіся, ці была стратэгія плошчы 2010 года, вы ж заклікалі на плошчу ў 2010 годзе. Не, у нас стратэгіі не было, бо мы баяліся, што пра гэта даведаюцца ўлады. Таму мы нічога не рыхтавалі. Калі такі падыход, то, канешне, чакаць нейкіх рэальных адпаведных крокаў, не прыходзіцца толькі спадзявацца на цуды. Так. Я хотел бы подточнить. Вы можете коротко мне сказать, так я разумею ці не. То бок, калі оппозиция системная спонсуется с Захода, то бок она не национальная, и они не зацікаўлены ў тым, чтобы змагацца. Яны просто зацікаўлены ў фінансаванні. Я так разумею. Чаму? Вось, напрыклад, людзі ж, калі выходзяць, яны ж выходзяць там пераварочваць, адстаиваць свае правы, а сістэмная апозіцыя, вось, акцыі ёсць, пашлі пакрычым. Калі мы кажам пра 20-й год, то там, канешне, ўжо іншыя былі механізмы, і там больш, што таксама такі трэці элемент дзейнасці вось новых структур, новых лідараў ці квазілідараў была такая, што мы ўсё ведаем, нам старая апозіцыя не патрэбна, і вашыя парады таксама не патрэбны, бо вы там 30 год змагаліся, нічога у вас не атрымалася, а мы ўжо перамаглі. То бок вось гэтая таксама філасофія, мы ўжо перамаглі, шапка закідательства, і нежаданне слухаць парадаў, а парады былі, і парады рабіліся, і я сам высылаў некалькі лістоў там праз знаёмых у так званыя штабы з прагнозамі, як можа разгортвацца сітуацыя. Яна так і разгортвалася, можаце пашукаць і гледачы, і слухачы у інтэрнэце, калі яшчэ засталіся
і гэта інтэрнэт-рэсурсы, спасылкі. Артыкул называўся наступным чынам. Я пісаў па-расейску для большасці. «Общество и власть. Сценарии противостояния». Я там апісаў за пару тыдняў да галасавання, як будзе выглядаць працэс. І, адпаведна, гэты сцэнар і прапановы, што варта было б рабіць і ўжо да чаго рыхтавацца, высылаў так званы аб'яднаны штаб. На што мне там перадалі, што нам не патрэбна, рэвалюцыю мы рабіць не збіраемся. Гэта вось гэтыя словы, якія я атрымаў у адказ ад кіраўніцтва так званага аб'яднанага штабу тады: мы рэвалюцыю делать не собираемся. Такі быў адказ. Мне ўжо тады стала ясна, што працэс пойдзе па ухільнай, і ніякія рэальныя, ну, просто чаканне, бо там яшчэ было: мы робім усё па законе, это падыход Максіма Знака, то мы не будзем парушаць закон, а пасадзілі ўсіх так, як бы просто ўжо хтосьці, што людзі з зброяй у руках там штурмавалі будынак. То бок вось такая была філасофія, такая была канцэпцыя. Карацей, перамога Што была тычыцца так, што тычыцца, таму яшчэ раз скажу, улада не валялася на маставой, на асфальце, улада трымалася ў руках сінімі пальцамі, і потым беларусы збольшага адчулі, што гэта азначае. І я думаю, што у нас знову можа паўтарыцца такая сітуацыя, але ўжо не з Лукашенка, можа быць у іншым, бо ніколі гісторыя не паўторваецца, зусім іншыя сцэнары. Зараз трошки ёсць філасофія такая рэвалюцыйная і філасофія такога жорсткага адпору, но але у Беларусі, напрыклад, няма рэвалюцыйных ці тых жа самых сетак і структур, якія б маглі, скажем, дапамагчы працэсу пераходнаму, нават калі Лукашенко раптоўна адыдзе, там захварэе цяжка, ці фізычна не будзе ў стане кіраваць краінай нават без Расіі. Улада ўсцяж захоўваецца ў руках сілавікоў, у руках номенклатуры і бюракратыі. І тут пытанне, ці яна пажадае дзяліцца гэтай уладай з апазіцыяй, ці не. Калі ў апазіцыі не будзе структуры ціску, сілы, то дзяліцца з ёй ніхто, канешне, уладай не будзе. Ну да, сілы гэтай няма. Пан Павел, я хацеў бы яшчэ, щоб у нас хапіла часу на адказы гледашоў. Вось, Так. ну, у мяне есть вельмі важныя для вас пытанні. Ну, яны для мяне вельмі... Можем яшчэ працягнуць, можем, мы дамаўляліся на гадзіну, можем, Да, калі... но я хочу просто закончить то, что я хотел у вас спросить в минулый раз, потому что гэтые пытанні тревожаць людзей. Просто вы там казалі, ну, у гэтай праграме ж там дзесьці вышэй пра паразуменне, што трэба, каб людзі дамаўляліся. Ну, я маю пад увагай дэмсілы, чальцы дэмсілаў. У людзей, Павел, вы самі цудоўна ведаеце, ёсць у беларусаў, ім присуще простае пачуццё справядлівасці там ці несправядлівасці. У Беларусі шмат хто пацярпеў ад чыноўнікаў і сілавікоў, ад сістэмы. А цяпер у эміграцыі частка былых прадстаўнікоў гэтай сістэмы апынулася ў структурах дэмсіл і нават на кіруючых ралях, і з якімі вы былі, з некаторымі з них вы былі на рэспубліке. І такое пытанне: як вы лічыце, былы чыноўнік рэжыма, які аддана служыў яму 25 год, который атрымоўваў ад яго усе фішкі, ён можа перафарматавацца і стаць адданым прыхільнікам дэмакратыі? Ну, я не магу заглядаць у душы і у думкі людзей, але у гісторыі шмат прыкладаў таго, калі людзі, якія служылі сістэме, станавіліся ворагамі для сістэмы і нерэдка нават садзейнічалі дэмакратызацыі, а даволі часта нават гінулі ад рук гэтай самай сістэмы. І я не кажу пра Савецкі Саюз ці нават постсавецкія краіны. Ну, ёсць тая ж самая Партугалія, дзе выклік
Саласару кінуў ягоны найбліжэйшы, там, калі не дарадца, но чалавек, які працаваў у сістэме, вайсковец, генерал Дельгада, які ўдзельнічаў у выбарах. І выбары гэтыя там хіба ў 50-х годах, і выбары гэтыя былі сфальсіфіцыраваныя. Першыя і апошнія, зразумела, выйграў Саласар, а Дельгада потым забілі. Ужо праз некалькі год арганізавалі спецаперацыю, яго застрэлілі ў Гішпаніі разам з секретаркай. Таму тут такіх дакладных абмежаванняў, я думаю, нельга ставіць, і трэба глядзець па учынках людзей. Канешне, могуць быць розныя сітуацыі, могуць гэтыя людзі, калі яны няшчырыя, выкарыстоўваюцца для знішчэння, для падрыву апазіцыі. Я, дарэчы, яшчэ адзін вам прыклад прыгадаю, прыклад Міхая Пацэпы ці Міхая Пачэпы, які доўгі час узначальваў спецслужбы румынскія пры Чаўшэску, інфармацыйныя службы Румыніі, якія адказвалі таксама за арганізацыю дыверсій. Ён быў адзін з самых прыбліжаных асобаў для Чаўшэску, але ўвесь час унутрана гэтаму, як ён апісвае ў сваіх кнігах, можна іх пачытаць, я раю таксама, каб зразумець і паглядзець, як працуюць спецслужбы. У 70-х годах, нягледзячы на тое, што ягоная сям'я заставалася ў Румыніі, ён збег, калі яму паставілі задачу арганізаваць тэракт і забіць журналістаў радыё Свабоды, якія даволі моцна раздражнялі Чаўшэску. Ён зразумеў, што гэта момант, калі трэба сысці, гэта 70-е гады яшчэ, 15 год да ўпадку рэжыма Чаўшэску. Ён збег на захад, у Злучаныя Штаты Амерыкі. Гэта самы высокапастаўлены афіцэр камуністычных спецслужбаў, які сышоў на той бок ввогуле з усяго па ўсёй прасторы камуністычнай і распавёў шмат чаго пра дзейнасць і камуністычных савецкіх спецслужб і румынскіх спецслужб. Это вельмі цікавая постаць. І пытанне, як да яго ставіцца. Бо ён функцыянаваў у сістэме, якая таксама агулам удзельнічала ў рэпрэсіях, у знішчэннях, у тэроры супраць і апазіцыі, і хаця сам ён мог і не прымаць удзел, тым не менш перайшоў на бок дабра, як кажуць. І ў нас будзе шмат такіх сітуацый, калі людзі, якія працавалі ў сістэме, будуць вымушаны ўбудоўвацца ў новую сістэму. У нас не будзе 100 000 новых працаўнікоў МУС, у нас не будзе там 5000 суддзяў і прокурораў, у нас не будзе 30 000 новых настаўнікаў, частка якіх маніпулявала выбарамі і гэтак далей. Я лічу, што па-першае, тыя, хто удзельнічаў у злачынствах, рэальных злачынствах, і гэтыя злачынства зафіксаваныя, павінны будуць адказаць па законе, згодна з законам пра люстрацыю, гэтак далей. Тыя, хто у сістэме гэтай працаваў, абслугоўваў, залежнасці ад якой, канешне, гэта таксама тычыцца і прапагандыстаў, тыя, хто чыноўнікі ці дырэкцыя, якая удзельнічала ў працэсе фальсіфікацыі выбараў, таксама павінна панесці адказнасць. То бок тут нельга стасаваць такі агульны метад адкідання, бо мы застанемся проста ў маленькім гроне. Усё ж такі сённяшняя дзяржава — гэта велізарны бюрократычны апарат, это велізарны апарат абслугоўваючы, ад сілавікоў мы не пазбавімся. КДБ прыйдзецца перафарматаваць, але ўласная спецслужба патрэбна. Пытанне, хто будзе гэтым кіраваць. Вось асноўнае пытанне будзе ў тым, каб новымі структурамі, новай адміністрацыяй, школамі, універсітэтамі кіравалі людзі, якія не пабрудзілі сваіх рук у злачынствах ці ў дзеяннях, якія можна кваліфікаваць антынацыянальнымі, здрадніцкімі і гэтак далей.
То бок тут патрэбны ўзважаны падыход, ну інакш дзяржава не будзе функцыянаваць. Ну, пан Павел, я крышачку все ж таки пра іншае. Я крышачку пра іншае. Як так здарылася, што мы вальчыліся там з чыноўнікамі, ну я маю пад увагай за празрыстасць, за законнасць. І тут мы прыязджаем сюды, а у нас тут усе чыноўнікі і ўсе менты на стабільных заробках, яны кіруюць намі зноў. Як так сталася? Мне вось гэта незразумела. То бок атрымоўваецца то, што было ў Беларусі, яно зараз тут, плюс яны разбаўлены незразумелымі людзьмі, ну для мяне, сорі, которые себе аніяк не праявілі у оппозиции. Яны просто типа, ну не новоришь, а эти типа, вновь обретшие там новую веру. Ну так гэта адбываецца, калі людзі паспяваюць убудавацца ў кан'юнктуру. Такая рэальнасць. Як гэта адбылося, я вам просто патлумачу. Калі на выбары выйшаў Віктор Бабарыка, які таксама працаваў у сістэме 25 год і ў банк, які звязаны з Расіяй краінай агрэсарам, у большасці людзей, якія вырашылі яго падтрымаць, узнікла ўражанне, што Расія вырашыла Лукашенка змяніць, бо інакш чалавек з такой пазіцыі, з такім статусам наўрад ці б зарызыкаваў удзельнічаць у даволі небяспечнай і рызыкоўнай справе. А так, ну калі гэта Белгазпромбанк, ну безумоўна, магчыма, рука Масквы. А гэта азначае, што сітуацыя вельмі хутка зменіцца. Калі б гэта была проста апазіцыйная нейкая ініцыятыва, ніколі чыноўнікі, сілавікі б не пераключыліся і не падтрымалі б апазіцыйны рух, калі б не было б упэўненасці, што Лукашенка вось-вось павінен сысці. А гэта упэўненасць якраз такі фарміравалася коштам таго, што Крэмль вырашыў Лукашенка змяніць і знайшоў новую кандыдатуру, новую фігуру, хаця адкрыта пра гэта ніколі не заяўлялася. І гэта перш за ўсё зматывавала тых людзей, сярэдніх чыноўнікаў, нават частка вышэйшых чыноўнікаў была ўпэўнена ў тым, што Бабарыка б сам сабой не вырашыў пайсці, калі б яму нехта нешта не гарантаваў. І таму людзі, нават не змяняючы свае погляды, унутраны светапогляд, проста пераключыліся, спадзяючыся, што прыйдзе новы цягнік і можна будзе заняць пасады, высокія пасады, нічога не губляючыся. Беларускія чыноўнікі, яны вельмі прагматычныя, яны ніколі не будуць рызыкаваць сваім палажэннем, сваёй пасадай, калі не будуць псіхалагічна ўнутрана упэўнены ў тым, што гэта верная карта, што яна згуляе. Яны паверылі якраз такі ў тое, што перамянілася сітуацыя у тым кантэксце, што перамянілася стаўленне Расіі, Масквы да Лукашенка. Потым, калі гэта ўсё набрала пратэсны патэнцыял, канешне, былі тыя, хто былі вельмі моцна абураныя рэпрэсіямі, забойствамі, і гэта было відавочна, гэта не было як у 2006 годзе ці 2010 годзе, гэта ўсё здымалася на камеры, сотні тысячы тэлефонаў, усе гэта ўсё бачылі, і гэта стварала новы імпульс, новыя масавыя рушанне сярод беларусаў. Узніклі тыя, хто, безумоўна, верыў у тое, што сітуацыя непрымальная. Былі авантурысты, якія прычапіліся да цягняку і дасягнулі у апазіцыі статусных месцаў. Зараз яны закансерваваліся, разумеючы, што яны страцілі даволі шмат, бо людзі, якія страцілі і свае заробкі, і магчымасці кар'еры, спадзяючыся, што вось атрымаюць новы шанец і гэта ўсё аплоціцца. Зараз яны разумеюць, што гэта надоўга і трэба нейкім чынам кампенсаваць свае страты. І такім чынам вось гэтая дзейнасць у сістэме лукашэнкаўскай для ўласнай карысці, яна перанеслася ў новую сістэму апазіцыйную, дзе дзеючыя ўнутры апазіцыі трэба проста кампенсаваць свае страты. Вось такая псіхалогія
абсалютна прагматычнае, абсалютна зразумелае для тых людзей, якія страцілі ўсё. Я не кажу, што гэта масава і абсалютна тычыцца ўсіх, бо ёсць людзі, якія гатовыя паміраць, але будуць на пазіцыях стаяць сумленных і адказных, не будуць прасіць гэтых грашэй і жыць за коштам грантаў. Ну, але ёсць такія, якія лічаць, што ім належыць, што яны страцілі шмат, што яны паставілі на карту ўсё, а зараз яны павінны атрымаць тое, што яны страцілі. І жывуць толькі выключна дзеля кампенсацыі сваіх страт, і такім чынам палітычная дзейнасць пераўтвараецца з аднаго боку ў бізнес, а з іншага боку проста ў жаданне кампенсаваць тое, што было страчана. І тут уже гаворка не вядзецца пра нейкія ідэі, пра нейкія перамены, а выключна такі меркантыльны утылітарысцкі падыход да апазіцыйнай дзейнасці. Таму адсюль вынікае шмат у чым неэфектыўнасць апазіцыі, бо людзі ставяць іншыя непалітычныя мэты дзейнасці ў межах апазіцыйных структур. Окей, тады, спадар Павел, апошняе пытанне і пройдземся по пытанням для... Янук, адкажыце коротко, да ці не, і все, мне будзе дастаткова. Скажите, калі ласка, вы бы хотели, каб тыя людзі, якія сегодня узначальваюць дэмакратычныя сілы в эміграцыі, прыйшлі да ўлады Беларусі пасля Лукашенко, да или нет? Нет. Дзякуй. Ну все, тады пробежимся по пытанням, шановное спадарство. Так, пытанне, так, Новиков Андрей. Якая практычная карысць ад такой вялікай колькасці аналітыкі, ну і менавіта вашай, дзе і кім, дзеля чаго яна выкарыстоўваецца, ці выкарыстоўвалася і да якіх наступстваў ці вынікаў прывяла і на каго яна ўплывае? Ну, в смысле, аналітыка, якая існуе вось у нашай УДМ-сілах, і у тым ліку гаворка пра маю аналітыку ці пра агульную аналітыку? Агульна і вашу у тым ліку. Ну, гэта такое фундаментальнае пытанне. Ну, збольшага аналітыка, канешне, павінна, я, прынамсі, так дзейнічаў да пэўнага часу, павінна датычыць распрацоўкі нейкіх стратэгій, бо яна становіцца асновай для таго, каб выпрацаваць стратэгію дзейнасці апазіцыйных структур ці тых структур, якія супрацьдзейнічаюць уладзе. Я гэтым якраз такі у 20-м і перад 20-м годам, і пасля 20-го года пэўны час займаўся, даваў рэкамендацыі, разумеючы, як будзе функцыянаваць улада. Другая справа, ці гэтыя рэкамендацыі прымаюцца. Наступны момант. Я намагаўся, каб мая аналітыка была публікаваная. Зараз такой магчымасці няма. Па сутнасці, зніклі тыя сайты, тыя інфармацыйныя асяродкі, дзе можна было публікаваць пэўныя матэрыялы аналітычныя для шырокай публікі. Гэта вялікая праблема. Да 20-го году такіх было месяцаў шмат, да мяне звярталіся з просьбай напісаць нейкія аналітычныя тэксты, прааналізаваць сітуацыю. І я гэта рабіў мэтанакіравана дзеля таго, каб большасць людзей разумела, чым яны маюць дачыненне і былі падрыхтаваныя. То бок гэта ўжо такое аналітычная адукацыя беларусаў. Ну, але да 20-го года зацікаўленасць аналітыкай была, на жаль, невялікая, як і чытанне апазіцыйных сайтаў. Некаторыя інфармацыйныя асяродкі, напрыклад, Тутбай, мэтанакіравана не хацелі публікаваць мае тэксты, я некалькі разоў скіроўваў ім туды свае думкі, свае тэксты, вось там была блакада. З чым яна звязана, я не ведаю, ну, але там такая была установка не публікаваць. Таму зараз, па сутнасці, магчымасць да шырокага публічнага доступу, такога тэкставага, аналітычнага, ён вельмі моцна абмежаваны. Тое, што я выказваю нейкія меркаванні падчас сустрэчаў, размоваў, гэта недастаткова, бо ўсё ж такі аналітыка, яна больш
патрабуе больш глыбокага разгляду, і тут патрэбна тэкставая версія, якую можна пашырыць і паглыбіць падчас дыскусій. Гэта тое, што тычыцца вось такога нашага асяроддзя дэмакратычнай супольнасці. Наступны кірунак гэта аналітычныя рэкамендацыі для розных замежных структур дзеля таго, каб яны маглі выпрацаваць стратэгію і падыходы да паліцыі, да ўладаў, як можа разгортвацца сітуацыя, ў Беларусі, асабліва аналітыка ў дачыненні да Расіі. Я на працягу шмат гадоў падрыхтоўваў такія матэрыялы менавіта датычныя палітыкі Расіі яшчэ да першай вайны ва ўкраіне, дзе прарысоўваў, прамалёўваў якраз такі памкненні Расіі ў дачыненні да Беларусі і ў дачыненні да постсавецкай прасторы, прагназаваў, што магчымы сур'ёзныя сутыкненні і канфлікты, але патрэба для такой аналітыкі не існавала, бо мысленне еўрапейцаў было адваротнае, яны верылі ў лібералізм Расіі, у дэмакрата Пуціна, і што Расія ніколі ваяваць не будзе. І гэта праблема. Праблема, бо таксама была ж альтэрнатыўная аналітыка, якая казала пра тое з боку апазіцыі, якая казала пра тое, што інтэграцыя з Расіяй гэта плюс для Беларусі, то з Расіі прыйдзе дэмакратыя, правы чалавека, Расія пабудуе ў Беларусі все, тое, што мы чулі ў 2020 годзе. Насамрэч, грунтоўныя think-тэнкі, грунтоўная аналітыка, яна неабходна для палітычных структур і для любога палітыка. Больш таго, аналітычнае мысленне гэта аснова для палітыка. Калі палітык не мае аналітычнага разумення і глыбокага разумення таго, як могуць разгортвацца працэсы, ён не зможа прымаць адэкватных рашэнняў. Тое, што, на жаль, мы пабачылі з Іранам, куды была ўцягнуты Злучаныя Штаты Амерыкі, тое, што мы пабачылі з Афганістанам у 2021 годзе, калі якраз такі сілы США былі адтуль адцягнуты, непрадуманыя былі рашэнні, хаця па маіх інфармацыях якраз такі Байдену казалі пра пагрозы таго, што адбудзецца, калі США выведуць свае сілы апошнія з Афганістану, што можа абрынуцца ўся сістэма. Байден прыняў гэтае рашэнне самастойна, не ўлічваючы якраз такі тых прагнозаў, якія давалі аналітыкі. І мы бачым, на сённяшні момант без аналітыкі, зараз, канешне, уваходзіць ужо штучная інтэлігенцыя ў працэс фарміравання аналітыкі, але аналітычнае мысленне ў палітычных працэсах, у чалавечай дзейнасці, яна неабходная, і беларусам важна мець за мяжой грунтоўныя think-тэнкі, не think-тэнкі пад Ціхановскай, а think-тэнкі рэальна незалежныя, якія будуць даваць адэкватную ацэнку і таму, што адбываецца ва ўладзе, а не так, што вось Лукашенко ўжо вось-вось сыдзе, ён не будзе ў выбарах удзельнічаць. Адкуль гэта інфармацыя бярэцца? Адкуль гэта вось ужо рэжым падзеў? Я ўжо 30 год чую, як рэжым ужо рушыцца, гніе. Тут ужо чуў недавно, што і грошай няма ў Лукашенка, вось ён ужо вось-вось і разваліцца на працягу 6 год гэта ўсё. Гэта псеўдааналітыка, гэта антыстратэгія, гэта тое, што вядзе да неправільных, альбо гэта дэзінфармацыя, якая якраз таки закідваецца адтуль, каб проста маніпуляваць людзьмі. Таму, канешне ж, неабходна грунтоўная аналітыка, неабходны think-тэнкі, бо іншая рэч яшчэ больш такая для беларускага грамадства важная. Аналітыка развівае крытычнае мысленне для людзей, і чым больш людзі чытаюць, хаця і цяжка часам, нудна, магчыма, камусьці пакажацца, але аналітыка гэта як матэматыка. Это трэба ўсё ж такі удумліва чытаць і разумець. І патрэбна, гэта развівае крытычнае мысленне. Таму у любым выпадку аналітыка, канешне, патрэбна. Другое пытанне,
і яе прымаюць і яе слухаюць тыя, хто потым вырашае, якой дарогай ісці. Спадар Павел, вы так вычарпальна адказваеце, мусіць так не трэба, может скарацей прабежимся. Два-тры слова, два-тры Ну, немагчыма, гэта складаныя працэсы, Я, пытанні, на якія проста двумя словамі не адкажаш. я выбачаюсь, я ж не аналитик, я вам виднее, конечно. Как Павел видит ситуацию с поездкой Адамович в Европу и вручением награды Статкевичу? Ну, думаю, што гэта пазітыўна, я да гэтага стаўлюся. Гэта таксама паказвае, што ўлады даюць магчымасць, пашыраюць прастору, не абмяжоўваюць жонку Статкевіча. І гэта звязанае больш за ўсё з тым, што да яго прыцягнута ўвага зараз у любым выпадку пасля таго, як ён быў вызвалены ў цяжкім стане, можна так сказаць, у цяжкім стане, бо яго вызвалілі, бо чалавек ледзь не памёр у вязніцы. І таму, каб не канцэнтраваць увагі даволі вялікай вакол Статкевіча, напрыклад, калі б ёй не забаранілі паехаць, то, канешне ж, была б вялікая дыскусія, негатыўныя рэакцыі. Лукашенко гэтага не хацеў, асабліва напярэдадні прыезда Коўла у Беларусь. Я думаю, што каб не псаваць атмасферу вось гэтай сустрэчы, дарэчы, я думаю, рыхтуецца вызваленне, магчыма, даволі вялікай колькасці людзей з прыездам Кола ў Беларусь, калі Лукашенко пагодзіцца сустрэцца з ім. Гэта вынікае з глобальных працэсаў, у тым ліку з тым, што адбываецца і на Кубе, і ў Іране. Таму я думаю, што гэта звязана перш за ўсё з тым, што ўлады хацяць зняць напружанасць. Не зняць напружанасць, не ствараць новых напружанняў. Таму ёй дазволілі выехаць і атрымаць прэмію. Оксидант, дзякуй за донат великий. Великий дзякуй за донат. Оксидант, еще за один. Оксана, дзякуй за донат. И Василина. Скажите, калі ласка, спадар Павел, тут два пытання. Вашу думку по позиции администрации Зеленского к Беларуси и про гэтую сустрэчу, якая предстоит с Зеленским у Киеве. Вы маеце на увазе Ціхановскую? Тихановская, так. Ну, конечно, конечно. Ну, тут я б не надаваў вялікага значэння гэтай сустрэчы. Так, для піару, для інфармацыйнай нагоды, гэта для офісу і падтрымкі яго статусу ў сённяшніх умовах, калі давер з боку беларусаў да гэтых структур спадае, то гэта на пэўны час, канешне ж, падмацуе пазіцыі офіса Ціхановскай, самой Ціхановскай, але у практычных вынікаў нейкай большай эфектыўнасці гэтая сустрэча дадзеным структурам не надасць па той простай прычыне, што ўсе рэсурсы, неабходныя для эфектыўнай змены ўлады ў 2020-2021 годзе былі без Зеленскага, хаця Украіна падтрымлівала ў той час, але гэтыя рэсурсы былі проста бессэнсоўна раскіданыя. І ўсё, з чым зараз займаецца офіс, гэта утрыманне піар узроўня увагі да Ціхановскай, перш за ўсё, каб гэты піар і увага была падтрымана з боку Захада. У практычным сэнсе гэта не прывядзе да рэальных вынікаў ніякіх, тым больш да змены сітуацыі ў Беларусі. Ну, ось завершающее пытанне про люстрацию вы сказали уже сегодня прихильников Лукашенко, а ці магчыма люстрация прихильников Тихановской? Ввогуле такое пытанне варта задаваць? Я думаю, что, ведаеце, большасць тых, хто сёння там вакол Тихановскай, магчыма, нават яна сама ў Беларусь не вернуцца. Бо кіраваць краінай гэта вялікая адказнасць, і там ужо не на пытанне, а колькі вы зарабляеце, не скажаш, што мне не дазваляюць гэта зрабіць умова НДА, хаця ж ты прэзідэнт элект.
нібы ж павінна адказваць на пытанні, якія табе ставяць беларусы. Яна нават на гэтае пытанне саромецца адказаць. Якая ж гэта адказнасць і дэмакратычнасць. Таму яшчэ раз кажу, што большасць тых актывістаў не вернецца ў Беларусь, тым больш калі гэты працэс зацягнецца яшчэ на 5-6 год, тых грашэй, якія яны атрымаюць сваёй дзейнасці, будзе хопіць ім да канца жыцця, навошта ім там нешта будзе рабіць у Беларусі. Вернецца невялікая колькасць актывістаў, яны будуць здольныя уладай кіраваць краінай, ці яны будуць здольныя змагацца за ўладу, гэта залежыць ад сітуацыі і залежыць ад таго, што гэта будуць за актывісты, якое заплечча яны будуць мець. Але перад намі яшчэ вельмі доўгі шлях, і таму галоўнае было б, ведаеце, не разлічыцца з прадстаўнікамі апазіцыі, разлічваюцца з прадстаўнікамі апазіцыі ўжо зараз, калі ёсць і блогеры, і свабодныя, сапраўды рэальна свабодныя СМІ, хаця б невялічкія, і людзі, якія намагаюцца данесці праўду, гэта тое, што патрэбна зараз. Чакаць, каб тыя, хто праводзілі безадказную палітыку, панеслі адказнасць праз 5-10 год, я думаю, бессэнсоўна. Ну так. Трэба дамагацца адказнасці зараз. Так. А вы збіраецеся вярнуцца ў Беларусь? Апошняе пытанне. Так, я збіраюся, калі стане неабходнай і ўзнікне такая сітуацыя, так, я планую гэта зрабіць, толькі яшчэ раз кажу, я не магу сказаць, калі гэта будзе, у якім статусе я туды вярнуся, і як будуць адбывацца працэсы. Калі агульна сказаць, так, я гатовы, і інакш, те нашыя з вами размовы, і тут моя дзейнасць аналітычная, палітычная, яна бессэнсоўная. Калі б я не збіраўся вяртацца, то я б хіба займаўся выключна навукай, выкладаў бы ў польскіх вышэйшых вучэльнях і не распавядаў бы слухачам на вашым канале ці на іншым канале пра будучыню Беларусь, пра нейкія прынцыпы, пра аналітыку, пра неабходнасць фарміравання эфектыўных структур. Само па сабе без вяртання гэта не мае сэнсу. Дзякуй. Спадар Павел, дзякуй вам вялікі, што вы завіталі. Была вельмі цікавая размова, і гледачы пішуць, што было ўсё круто. Вялікі вам дзякуй. Давайте развітвацца, і я спадзяюся, што мы не апошні раз з вами размаўляем, можа праз месяц там ці колькі зноўку выйдзем у эфір і паразмаўляем. Дзякую, рады быў паразмаўляць, адказаць на пытанні, задавайце, пішыце. Жыве Беларусь. До побачення. Паважанае гаспадарства, 245 чалавек сёння глядзела ў піке праграму. Дзякуй вам вялікі за актыўнасць, дзякуй, што вы сёння праводзілі з намі час. Вельмі прыемна ваша актыўнасць. Вялікі дзякуй за донаты, за падтрымку независимой, сапраўды незалежнай журналістыкі. Я незалежны блогер, залежу толькі ад сваей таго, што я раблю, дзе я працую. Вось. Ну, завтра у меня будзе эфір з Віталём Кондратенко. Вось. Дзякуй яшчэ раз за донаты, і хачу у вас заклікаць, калі у вас ёсць жаданне мяне падтрымаць, незалежнага журналіста, становіце спонсорамі канала, гэта каштуе 50 центаў, по-моему. Вось. Ну, калі вас будзе шмат, гэта будзе круто. У месяц. Вось, і калі вам не шкада патраціць $3, на маём патрыёне зараз ляжыць фільм, які можна паглядзець, відэа, которое яшчэ ніхто не бачыў, за $3. На жаль, менш нельга. Я бы менш паставіў бы суму. Вось, я не сквапны чалавек. Вось. Ну, калі не, то у любым выпадку ён у панядзелак будзе ўжо ў адкрытым доступе. То есть до панядзелка вы можете паглядзець это як бы в числе первых.
у ліку першых. Вось. Жадаю вам всем вялікага шчасця ў жыцці, здароўя, любові, любові блізкіх. Вось. Ну, калі тут цяжка, ну, шмат каму тут ёсць как бы цяжка, жадаю трымацца, ну, как бы все павінна быць добра, ну, как говорил Высоцкий, все будет хорошо или плохо. Вот. Жыве Беларусь, всем дзякуй, да завтра.